знайшов для бабранят, а повідав час і дівоз. Ми біжим бігом до тати у дом, розкажи нам знову що. А знову є історію, вачу засяєць дів. Для малих бабров і для всіх сябров, будь бабьор, а пам'яті. Гэта ж сапраўдны банкет, тата бабёр. А я вельмі галодны. Нешта здарылася, Біцці? Да не, ўсё выдатна. У цябе твар выцягнуўся, нягледзячы на гэтае свята, якое я зладзіў вам перад вяртаннем у школу. У гэтым рэч, тата. Напярэдадні навучальнага году я сказала сабе, што я павіна добра вучыцца, візлавацца і не быць занадта прагнай. Гэта паўтараецца штогод і доўжыцца два дні, не больш. Біцці не адна такая. Я ведаю гісторыю маці, у якой было мноства добрых намераў, але сям'я іх не ацаніла. Я назваў гэтую гісторыю «Школьны вірус». Сапраўдны свінарнік. Трэба тут усё пачыстіць, як мага хутчэй. Мы пойдзем у наш пакой, добра? Не думаю. Пакуль нас не было, тут нібы статак свінняў прайшоў. Не, сёлета ўсё будзе інакш. Кожны з вас будзе мне дапамагаць. Можа, яна захварэла? Штогод тое самае. Мама падхапіла школьны вірус. Толькі тата зможа ёй дапамагчы. Супакойся, мілая. Як я магу дапамагчы? Ніяк, ніяк. Хадзім лепш адсюль. Адгэтуль не будзе ў вас вакацыяў. Я больш не магу вяртацца ў брудны дом. Гэта вам не гатэль. А? Я вам не пакаёўка, бярыцеся за працу. Яна тужыць па пляжах. Пяску ў хвалях і спакой. Цяпер можна пра гэта забыць. Распакуйце вашы валізы, хутчэй. Я гэтага за вас не буду рабіць. І прыбярыце ў вашых шафах, бо што за смурод? Яшчэ адзін сімптом віруса. Яна паўсюль бачыць бруд, пыл ды мікробы. Яна як ганчак. Вось убачыш, зараз яна знойдзе крыніцу непрыемнасцяў. Вы толькі гляньце на гэта. Шчыра кажучы, Энтані, гарадская кватэра не самае ідэальнае месца для пары крэветак. Не, але ж мне трэба недзе іх вывучаць. Няўжо ты думаеш, што навуковая лабараторыя ідэальнае месца для белых мышэй ды пладовых мушак? А? Вядома не, але ты пагаджайся. На гэта ў імя навукі, так і мае крэветкі. Летась ты казаў тое самае, калі прывалок дадому сама. Але цяпер я ўжо не буду мяняць ім ваду. Больш за тыдзень гэта не працягнецца. Што яны табе зрабілі? Можа, яна супакоіцца, калі мы распакуем валізы? Ненавіджу, гэта яе вірус. Яна вельмі раздражнёная. Так, я бачу, што нават не можаце распакаваць рэчы. Я пакажу вам, як гэта робіцца, але ў апошні раз. Гэтаму тут не месца. Трэба даць гэтым крэветкам крыху свежага паветра. Гэта найлепшая рэч для іх. О, не! Хоць нейкая карысць ад іх. Здаецца, маме палягчэла. Яна супакоілася. Відаць, яе вірус сышоў. Калі пашанцую, больш ніякіх заракаў у гэтым годзе. Больш ніякага бязглуздага далебачання. Як вам не абрыдла гэта трызненне? Я памыліўся. Яна хворая, як ніколі. Ёсць мноства адукацыйных праграмаў. Можна ж выбраць нешта карыснае. Мы так і робім. Праглядаем усе каналы, пакуль не знойдзем нешта цікавае. Так усе робяць. Ага. Пагаворым пра гэта пазней, калі вярнуся з крамы. Мы вяртаемся да вас. А вось і наше шоу. Адзіная цікавая рэч, на маю думку. Найвялікшы пухір надзьмуты з гумы жулькі. Здаравянны. Трэба быць разумным, каб трапіць на гэтае шоу. Паслухай, як аплодзіруюць. Яны ведаюць, што гэта не трызненне. Найвялікшы перавернуты блін. А цяпер ваш канчатковы адказ. Больш ніякага тэлебачання, я сур'ёзна. О, мама! Ведаеш, сёння мама значна спакайнейшая. Што вы рабілі сёння ранкам? Нічога. Дрэннага. Ага, паколькі вы не можаце сябе заняць нічым вартасным, я запісала вас на вельмі цікавыя заняткі. Оп!
понеділок у вас будуть лекції музики, у авторок французька мова, да і ганчарна майстерня. По середах у вас будуть шахмати і карате. У четвер ви будете вивчати ядерну фізику з вельми добрим професором, який навчить вас розуміти оперу. І нарешті по п'ятницях ви будете ходити у бібліотеку. Усе гэта добра, але я так само нешта постановив. Ох, гэта ще не усе? Штогод ми записуємо вас на різні дорогі курси. Ви не скончили ні в одного з них. Сьоліта гэтага не буде. Хопіць марних видатків. Але, каханий, гэта для їх карысті. Сьоліта я вирішив подумати про вигаду. І гэта моє апошнє слово. Згода, ми пазбегнем видатків, не ремонтуючи посудомийки. Сподіваюся, ви всі допоможете мне мыть посуд. Отримлівати нові подручники. Я хотів би сьогодні не влазити у бойки, бо це завжди кінчається порваними джинсами. Я буду добре вчитися. А я буду кластися спати рано. Обіцяю не волботати на занятках. Я тримаю одні десятки. Так і буде. Нешто підказує мені, що ми заразилися маміним вірусом. О, сьогодні перший день у школі. Пора уставати. Пам'ятай про всі обіцяння. Я б ніколи не подумав, що ми підхопимо школьний вірус. Салі, ти бачила нову стрижку у Маргарет? Знову ти балбочиш, Генрієта, давай дзьонник. Зерні на свої джинси. Обіцянки, цяцянки. Ну, я думаю, що ми вилічилися від школьного віруса. Хто обіцяв приходить додому на вечеру? Недовго ти протримався. Ну, коли тут ніхто не збирається робити намагання, то і я не буду. Лепше я пойду поляжу у джакузі. Я постановив. На каляди ми усе поїдемо на море, кольки б гэта не каштавало. Ніхто не хоче поглядіть телевізор? Я думаю, що тепер ми можемо з упевненістю сказати, що вірус зійшов. Я ж ти така ж, як маці Ентоні де Генрієти? Ні, я впевнений, що ти ніколи не будеш такою, як яна. Я хочу, щоб ви стали свідками народження нового Бенджі, який обіцяє сьогодні вразити вас незмінною ветливістю, досконалою чистінею та доброю наукою. Я маю намір у гэтым навучальным годзе стати одним з перших вучняў моєго покоління. Я передумала. Обіцяю бути такою ж нецярпливою, цікавною договоркою, як і раней. Видатно, здається, моя історія змусила вас подумати. Біці, твоє слово розумне. Немагчимо цілком змінитися одразу. Але це не повинно стримлювати нас від праці над собою. Можна вже починати їсти ці фантастичні страви. Відомо, Бастер, починай. Кому великий ковалок? Дай його тату бабру, який напрацювався, рыхтуючи це свято для нас. Ой, ты пообяцала облить Бастера ягодным соком. Пробачьте. Усё у парадку, Бітці. Ты ненаумысна, ты спробовала быть ветливой, чего я не могу сказать про тебе, Бенджи. Я прошу пробачения, Бітці, я больше не буду дражнить тебе. Давайте разом здымем гэты абрус и помыем его. Мне подобается твоя новая кашель у крапинки. Это неприемно. Усе у парадку, ми просто хотіли тобі допомогти. Як піти один з одного, інакш у нас нічого не вийде. А я так хотів би покаштувати кавалок пирога. Готова я? Гэтым разом я порежу торт. Божух, на колькі місяців ви не їли? Де там, гадов? Усе було так смачно, що я не могла спинитися. Я так само відчуваю, що мой живот зараз лопне. Коли ми будемо їсти, як ця ферма, розтовстеємо і не вводимо у двери. Справді, моя сукенка занадто тісна для мене. Я ледь дихаю. Гэта правда, коли будете їсти, як сьогодні, вам доведеться сісти на дієту. Сядайте вакол мене, розкажу вам історію про маті, яка вельми хотіла схуднеть. З-за гэтага у яе був конфлікт у сям'ї. Ведаєте, що гэта за історія? Ага. Вайна кілограмаў. Мама, калі ласка, ну набудь мне гожыку. Ой, калі ласка, мама, гэта не за зубов, гэта за укладок, якія збіраюць усі дзеці, толькі я не збіраю. Як ты вырас? Дзякуй вам. Як маєтеся, дарагуша? Нічого сабе дзякуй. А калі будзе дзіця? Якое дзіця? Ну, я была упэўнена, што вы чакаеце дзіця. Прабачце, гэта выглядало. Сёння як звычайна? Так, так. Гэта неумысная памылка, забудзьцеся пра яе.
Усе добре, мама? Ти не взяла жуйки для мене. Мені болюче. Це правда, що ти крихо потовстіла, мама. Але для мене ти надалі рівень не пригожа. З подарення Джонс хай сама часом гляне на себе у люстерка. Вони так само і з лишні кілограми. Мама, коли хочеш, я пойду по хлібу жуйку. Ні, ні в якому разі. Каханая, глянь, якое свято я тебе подрихтовав. Ти будеш їсти як королева. Гей, що здарилося? Ти плач допомагає схуднеть, тата. Не думаю. Почекай, я хочу жуйку. З того дня все змінилося. У нашому домі можна було знайти тільки легку їжу. Йогурт без тлушчу, такий ж сир, масло і так далі. Повна брокколі у шпінату і ані кавалочка шоколаду. Замест хліба сухари і ніякої потреби ходити у булочную. Це несправедливо. Я ж не на дієті. Ми повинні підтримати твою мати. Це важливо для її і, окрім того, добре для нас. Як вона залишиться на дієті, коли ми йому що попало? Ми з тобою, кохане. Так, Гю? Здається, але це не допомагає мені зібрати колекцію укладок. Хорпаскусство. Дякую, чи маче на дієті, я не маю колекцію укладок. Я ніколи не доганяю інших, але їй все одно. Ось і мої ваги. Завтра у мене перше узважування. О, 140 фунтів. Треба скинути ще 20. Ти малайчина, кохана. Тато, ходім купим жуйки, каб у мене нарешті з'явилися нові укладки. Гю, я тепер зайнятий, може бути завтра, добре? Ти завжди так кажеш. Ми з мамою казали тобі, що жуйка дренно впливає на твої зуби. А проч того, нельга приносить домов солодкого. Гэта матчына дієта мене доб'є. Гэта протягувалося ще 3 довгі місяці. Калі б не школьная столовка, Гюня їв би увесь гэты час того, що він любить. Вячера дома пераўтваралася ў вайну, вайну кілаграмаў. Кожны вечар Гю даводзілася змагацца з той жа гароднінай на пары, дыетычнымі напоямі, пакуль у адзін цудоўны дзень. Узважванне? 120 фунтаў. Великий тата, это мне и потребно, каб обновить свою коллекцию. У весь наступный месяц мать Гю ела все забороненные продукты нават больше, чем раней. Гю непокоился тем, что им доведется знов почать диету, и ягоная коллекция укладок збяднее, коли раптом. Я вам казала, что у Гю будет маленький братик, а вы сестричка? Судовно. Гэтага не скажеш, гледзячы на мяне. Да не, дарагуша, гэтага не відаць. Дзякую, прыемна гэта чуць. Адна багетка, калі ласка, і 4 жуйкі. Вось. Хадзім. Слухай, слухай, Беці, калі ты аднойчы надумаеш сесці на дыету... Лепш забудь пра гэта. Гэта ад смерці не ўратуе. Сапраўды, я не хацелася быць на месцы Гю. Яго маці зусім не дбає про його. Клопотиться одно про свою дієту. Я згодний з Бенджі. Нам дієта без потреби. Так, ми усі худі. Як граблі. До речі, як на конт вячери. Наш носить шмат таких історіяв про запас. Під своїм вялізним парасоном знов збере йон нас. Ті на гори, ті під горой, ми навкол його сядім. Для малих бобров і для всіх сябров будь бобер, а победі.